Ён выжыў пасля кулі ў твар падчас паўстання супраць расійскай імперыі, пачаў новае жыццё ў Амерыцы, але зноў вярнуўся на вайну, ужо за саюз у грамадзянскай вайне ЗША. У сваім першым і апошнім баі на беразе Місісіпі ён павёў за сабой салдат са сцягам у руках, а яго нашчадкі сталі выбітнымі амерыканцамі. Мяне зовут Наста, гэта палатно расказваю вам пра Александра Бяляскага, ураджэнца Беларусі, які ваяваў у амерыканскай грамадзянскай вайне. Александр Бяляскі нарадзіўся ў 1811 годзе ў Мінскай губерні. Пра яго ранняе жыццё звестак не захавалася. Вядома, што ён атрымаў адукацыю інжынера і вучыўся ў Санкт-Петербурзе. У 1830 годзе пачалося паўстанне, у якім удзельнічаў і Бяляскі. Ён служыў пад камандаваннем Генрыка Дэмбінскага. У адным з баёў супраць расійскіх войск Бяляскага цяжка паранілі ў скроню. Ён выжыў, але доўга аднаўляўся. Пасля паражэння паўстання ён пераехаў у Парыж. У Парыжы ён прабыў каля года, пасля чаго вырашыў эміграваць у Злучаныя Штаты Амерыкі. Бяляскі зусім не размаўляў па-англійску, але з часам вывучыў мову. У Амерыцы ён асеў у Портлендзе, там уладкаваўся на працу на чыгунку. У 1835 годзе Бяляскі перабраўся на амерыканскі поўдзень, пражыў у Флорыдзе некалькі гадоў. Затым ён перабраўся ў Ілінойс, дзе пасябраваў з самім Лінкальнам. У 1841 годзе Бяляскі атрымаў амерыканскае грамадзянства. А ўжо ў пачатку 1840-х абзавёўся сям'ёй, пабраўся шлюбам з амерыканкай. На гэтым вандроўкі Бяляскага не скончыліся. Разам з жонкай ён на 1,5 года едзе ў Мексіку. Там працуе на чыгунцы. Там жа яму прапановваюць застацца і атрымаць мексіканскае грамадзянства, але ён адмаўляецца і вяртаецца ў Злучаныя Штаты. У 1850-е гады Бяляскі атрымаў пасаду ў генеральным зямельным упраўленні ЗША. Вярнуцца на армейскую службу Бяляскага прымусіў пачатак грамадзянскай вайны. Асабіста Лінкальн прапанаваў Бяляскаму афіцэрскае званне, але той доўгі час адмаўляўся за сям'і. Аўраам Лінкальн змог пераканаць Бяляскага далучыцца да арміі Саюза. Бяляскі стаў ад'ютантам генерала Джона Маклернанда. У 1861 годзе ў ЗША пачалася грамадзянская вайна. Паўночныя штаты або Саюз хацелі захаваць краіну адзінай. Паўднёвыя штаты або канфедэрацыя аддзяліліся ад ЗША і стварылі сваю дзяржаву. Адной з галоўных прычын канфлікту было рабства. Поўдзень хацеў захаваць рабства і палітычную самастойнасць, а на поўначы не хацелі дапусціць распаду краіны. Адным з важнейшых месцаў грамадзянскай вайны была рака Місісіпі, якая праходзіць праз цэнтр Злучаных Штатаў. Той, хто кантраляваў Місісіпі, мог перавазіць войскі, зброю, харчавання, а таксама разразаць тэрыторыю праціўніка на часткі. Таму Саюз і канфедэрацыя змагаліся за гарады і ўмацаванні ўздоўж Місісіпі. На пачатку грамадзянскай вайны канфедэраты кантралявалі два важныя пункты на Місісіпі – Каламбус у штаце Кентукі і Белмонт у штаце Місуры. Яны знаходзіліся на супрацьлеглых берагах ракі. Каламбус лічыўся мацнейшай пазіцыяй канфедэратаў. Абодва пункты дапамаглі поўдню кантраляваць рух па рацэ. Войскі Саюза хацелі захапіць Каламбус і Белмонт. Аперацыяй кіраваў брыгадны генерал Уліс Грант. Тады ён яшчэ не быў знакамітым ваенным начальнікам. Грант даведаўся, што войскі поўдня могуць рыхтаваць наступ. Таму вырашыў ударыць першым і атакаваць лагер канфедэратаў ля Белмонта. Пад кіраўніцтвам Гранта быў той самы Джон Маклернанд, які камандаваў часткай салдат, што ўдзельнічалі ў нападзе на Белмонт. План Гранта быў адносна просты – пераправіць салдат на суднах да Белмонта і разбіць лагер канфедэратаў. Прадугледжваўся ўдар, які сарваў бы планы поўдня і аслабіў бы іх пазіцыі. А захопліваць і ўтрымліваць тэрыторыю ніхто не збіраўся. Падчас бою большасць войскаў Гранта рушыла наўпрост на войскі генерала канфедэратаў Гідеёна Пілаў. У той жа час Маклернанд адправіў асобны атрад у абаход. Яны павінны былі прайсці з флангу асноўных войск і заняць больш выгадную пазіцыю.
Падчас аперацыі атрад вырашыў зайсці ў тыл, каб ударыць па канфедэратах ззаду. У гэтым жа атрадзе знаходзіўся Александр Бяляскі пад кіраўніцтвам палкоўніка Наполеона Б'юфорда. Разам з Б'юфордам яны пракладалі шлях да лагера праціўніка. Калі паўночны атрад дабраўся да пазіцый канфедэратаў, атака пахіснулася. Тады Бяляскі пачаў збіраць людзей назад і асабіста далучыўся да атакі. Падчас бою яго паранілі ў руку, а затым яму давялося злезці з параненага коня. Бяляскі падабраў мушкет, пачаў страляць у праціўнікаў, пасля ўзяў баявы сцяг і павёў салдат у атаку. Бяляскі загінуў са сцягам у баі. Па адных сведчаннях яго забілі кулі ў галаву, а па іншым расстралялі з гарматы. Спачатку салдаты здолелі захапіць лагер канфедэратаў у Белманце, але поспех быў кароткатэрміновым, бо генерал Пілоў атрымаў падмацаванне з Каламбуса. Бітва пры Белманце была ранняй і вельмі крывавай спробай поўначы праверыць свае сілы на Місісіпі. Для Бяляскага яна стала першай і апошняй бітвай у грамадзянскай вайне. Александр Бяляскі загінуў 7 лістапада 1861 года. У шлюбе з Мэры Энн Кэры у Александра Бяляскага нарадзілася шмат дзяцей. Адным з самых вядомых стаў Оскар Бяляскі. Ён гуляў у бейсбол і лічыцца першым амерыканцам польскага паходжання, які гуляў у галоўнай лізе бейсбола ЗША. У 2005 годзе Оскара Бяляскага уключылі ў нацыянальны польска-амерыканскі спартыўны зал славы. Унук Александр Брус Бяляскі быў юрыстам і другім дырэктарам бюро расследаванняў. Цяпер вы яго ведаеце як Федэральнае бюро расследаванняў ці ФБР. Ён быў дырэктарам гэтай структуры ў 1912-1919 годах. У 1920-е гады яго выкралі ў Мексіцы невядомыя, але ён змог уцячы. Мексіканскія ўлады сцвярджалі, што выкрадання не было ўвогуле, а Бяляскі схлусіў пра гэта, каб стаць вядомым. Пазней ён працаваў агентам пад прыкрыццём і змагаўся з бутлегерамі ў Нью-Йорку. Унучка Рут Бяляскі-Шыплі была кіраўніцай пашпартнага аддзела Дзярждэпартамента ЗША. Яна была першай жанчынай на гэтай пасадзе. На той час аддзел пад кіраўніцтвам Рут Бяляскі кантраляваў магчымасць амерыканцаў выязджаць за мяжу. Без яго рашэння грамадзянін Злучаных Штатаў не мог атрымаць пашпарт. Рут Бяляскі была не простай бюрократкай, якая выконвала чужыя загады, бо яна ўплывала на самі правілы. Напрыклад, яна змяніла практыку выдачы пашпартоў замужнім жанчынам. Жанчыны змаглі атрымліваць пашпарт толькі на сваё дзявочае прозвішча, без пазнакі жонка, імя прозвішча мужа. Яна тлумачыла, што ў пашпартах мужчын не пісалі падобнага, таму і жанчынам не трэба было дадаткова вызначацца праз шлюб. Аднак, нягледзячы на прагрэсіўныя крокі, рэпутацыя Рут была супярэчлівай. Для адных яна была моцнай чыноўніцай, а для іншых – сімвалам свавольства і недэмакратычнай улады. Гісторыя Александра Бяляскага – гэта прыклад таго, як чалавек з Беларусі стаў часткай вялікай амерыканскай гісторыі і як асабісты выбар, мужнасць і вернасць сваім прынцыпам могуць пакінуць след далёка за межамі краіны, у якой нарадзіўся гэты чалавек. Дзякуй, што былі з намі, гэта палатно. Калі вам спадабалася гэта відэа, абавязкова стаўце падабайкі, расказвайце пра нас сябрам, пішыце каментарыі.